Доброго ранку. Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку. Лесик, ти ж винаходник? Пакуль не, але я старанно вучуся, каб стать винаходником. А чому ти питаєшся, Кася? Що треба винести? Да я давно просила Лесика, каб ён мне чароўную палочку вынайшаў, але ад яго не дачакайся. Кася, калі б мог, вынайшаў бы, але гэта вельмі складаная задача. Да я ўжо ўсё зразумела, Лесик, і на твае вынаходкі не разлічваю. Просто прынясі мне любую палочку. У цябе, як у вынаходніка, павінна быць гара розных дэталяў. І што ти будеш робити зі звичайною паличкою, Кася? Ператвару яе у чароўную. Ого! І як гэта у тебе атрымаецца, Кася? Ты ведаеш нейкі сакрэт чараўніцтва? Не ведаю, але сёння такі дзень, калі любая палачка стане чароўнай. Ого! А які сьогодні день? Чараўнікоў! О, Лесик, ти ж ведаєш, з Касей лепше спрачацца. добра, не буду. Што вы там шэпчацеся? Ды нічога, Кася. Просто думаем, де взяти паличку, яку ти перетвориш в чаровну. О, придумали? Кася, калі сёння любая палачка стане чароўнай, бяры вось аловак. Аловак? А чому ні? Затое можаш выбраць, якога колеру будзе твоя чароўная палачка. Ну, аловак дык аловак. Якая розніца? Вара, возьми, калі ласка, жоўты аловак. Узяла. Що далей? Так, загадай якое-небудзь жаданне і ўзмахні алоўкам. І моє жадання сповниться? Упэўнена? Над жаданням мені треба подумати. Ну і ну, Вара, у цябе ў руках такія магчымасці, а ты думаеш? Ведаєш що, Кася? У мене зараз нема ніяких жаданняў. Вось дык ну. А что? Сёння цудоўная раніца. Я сустрэлася са сваімі сябрамі ў любімым добраранку. Упэўнена, што і далей дзень пойдзе выдатна. Ну, добра, калі так. Разумнік, тады ты загадвай жаданне. Я сёння шчодрая. Дзякуй, Кася, але мне таксама нічога не трэба. Як нічога? Ты ж хацеў стаць вынаходцам. І зараз хачу. Ну, дык. Але я хачу стаць ім паступова. Буду вучыцца, кожны дзень даведвацца пра штосьці новае і цікавае. З цягам часу зразумею, што хачу вынайсці, і тады возьмуся за справу. Ну і ну. Кася, а ты сама загадай жаданне. Я? Што мне загадаць? І табе трэба падумаць. Атрымліваецца так. Ой, я забылася, навошта мне была патрэбна чароўная палачка. Дык гэта ж добра. Значыць, у цябе няма такіх жаданняў, якія могуць здзейсніцца толькі чароўным спосабам. Дык што, няхай аловак застаецца проста алоўкам? Кася, між іншым, любы аловак чароўны. Правільна, Вара. Ім можна намаляваць столькі прыгожага. А як жа дзень чараўнікоў? Мы не будзем яго адзначаць? Абавязкова будзем. Прапаную ўсім стаць чараўнікамі для сваіх сяброў і блізкіх. Цудоўная ідэя, Лесик. Сёння будзем рабіць прыемныя рэчы. Гаварыць усім добрыя словы. І ствараць цудоўны настрой усім, хто побач. Во! Я ведаю, як можна стварыць добры настрой нашым гледачам. Што прапануеш, Кася? Уключыць вясёлы і добры ранішні мультфільм. З задавальненнем. Мультфільм, сябры. Так, сябры, у дзень чараўнікоў трэба заняцца чымсьці чароўным. Чым, напрыклад? Можна расказаць пра жывёл і птушак, якія дапамагаюць чараўнікам. О, выдатная прапанова! Лесик, давай расскажем нашим глядачам про сов. Сапраўды, совы даволі часта жывуць у чараўнікоў. Цікава, чаму? Таму што гэтыя птушкі здаўна лічыліся сімвалам мудрасці. Совы сапраўды вельмі разумныя і прыгожыя. Вара, а адкуль ты столькі ведаеш пра сов? Бо яны мне вельмі падабаюцца. Асабліва палярная сова. Палярную? Я про такую нават і не чула. Дык давайте пазнаёмім нашых гледачоў і Касю з палярнай совой. З задавальненнем.
Про полярных мишек я чула. Яны живуть у Арктиці. І там так холодно, просто жах. Неужо у таких умовах можуть жити сови? Могуть, Кася. Сапраўды, полярные совы – суседи белых мишек. Ой, бедненькие. І зусім яны не бедненькія. Полярным совам вельмі падабаецца іх месца жыхарства. Бязмежныя прасторы тундры. Там пануе белый колер, таму апярэнне полярной жыхаркі снежна-белае, з невялікімі чорнымі плямкамі. Ой, такі строй. Цудоўная маскіроўка для птушкі. А таксама выдатнае футра. Нават лапы ў палярнай савы касматыя, у густым белым апярэнні, з якога праглядаюць толькі моцныя чорныя кіпцюры. Здорово! У таких валёнках сапраўды не змерзнеш. На круглай, як шар, галаве белай савы складана заўважыць маленькія вушы і чорную дзюбу, бо яны амаль поўнасцю хаваюцца ў раскошным апярэнні. Затое вочы ў совушкі вельмі выразныя, ярка-жоўтыя, выпуклыя. А погляд у птушцы вельмі учэпісты і уважлівы. Ну і вочы. Здаецца, сава бачыць цябе наскрозь. Дзякуючы ім сава выдатна бачыць у любы час сутак. Сапраўды, таму паляваць птушка можа і пры дзённым святле, і ў начным змроку. Прычым лятае сава абсалютна бесшумна, нягледзячы на даволі вялікія для птушак памеры. Атрымліваецца гэта таму, што ў палярных соў на крылах ёсць мяккі пух. Між іншым, гэта прыстасаванне плануюць выкарыстоўваць для бясшумных аўтамабіляў. Ну і ну, якая цікавая птушка гэтая сава. Нават вынаходнікам дапамагае. Яшчэ вельмі цікава, што птушаняты савы нараджаюцца белага колеру, а потым становяцца карычневымі. Як так? Дарослыя совы ж белага колеру. Калі малыя падрастаюць, спачатку абзаводзяцца стракатасцю ў апярэнні. І толькі праз некаторы час совы набываюць той самы асляпляльны беласнежны ўбор. Гэтыя совы сапраўдныя паўночныя каралевы. Зараз я зразумела, Вара, чаму яны табе так падабаюцца. Цікава, а мульціка пра паўночную саву няма? Можа і ёсць, але я падрыхтаваў другі мультфільм, таксама цікавы. Ну добра, пра саву адшукаеш потым, добра? А зараз уключай свой мультфільм. Шайбу! Шайбу! Хто мультик спыніў? Я? Ты так крычаў, Лесік, што я ледзь не аглухла. Я не крычаў, я балеў за любимую каманду. Лесік, а я і не ведала, што ты такі аматар хакея. Мне ўвогуле ўсе зімовыя віды спорту падабаюцца, нават экзатычныя. Экзатычны зімовы спорт? Разумнік, ты выдумляеш. І нічога не выдумляю. Тады раскажы нам, калі ласка, пра гэтыя віды спорту. Зімовы спорт – гэта самыя розныя спаборніцтвы на каньках, на лыжах, на санях. І хакей, які так падабаецца Лесіку. О, я успомніла яшчэ кёрлінг. Такі смешны спорт, уборку нагадвае. Здаецца, усе пералічылі. А вось і не. Ці чулі вы калі-небудзь пра парусныя сані? Парусныя сані? Гучыць па-казачнаму. А між іншым, гэта даволі папулярны зімовы спорт. Сані пад ветразем усталяваны на канькі. Вось дык прыдумалі. І развіваюць вялікую хуткасць. Чым раўней паверхня лёду і мацней вецер, тым вышэй яна можа быць. На санях пад ветразем? Дзіўна. Наступны спорт яшчэ больш дзіўны. Брумбол. Чулі? А гэта, між іншым, адзін з відаў майго любімага хакея. Тут такія ж правілы і падобная экіпіроўка. А ў чым розніца? У тым, што гульцы выходзяць на лёд не ў каньках, а ў спецыяльным абутку і ганяюць мяч венікам. Як смешна! Ну і спорт. Між іншым, у Канадзе нават праводзяць чэмпіянаты свету па брумболу. Складана паверыць, спорт выглядае неяк жартоўна. Тым, хто не любіць раставацца з веласіпедамі, можна ўзімку перасесці на веласіпед лыжны. Там лыжы замест колаў?
Менавіта, і такому велосипеду ніякія снежныя гурбы не перашкода. Чаго толькі не придумали люди. Добра, Лесік, мы зразумелі, што экзатычныя віды зімовага спорту існуюць. А зараз самы час глядзець працяг мультфільма. А зараз час развітвацца. Сябры, няхай ваш дзень пройдзе цудоўна. Карысна, паспяхова. А самае галоўнае весела. А нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку!